27 верасня, пятніца, у эфіры Белсат Зум. Віталь Бабін, вітаю, і вось якія тэмы сёння ў нас. Лукашенко анансаваў айчынны мабільны тэлефон. Электразваршчык Роман Пратасевич заявіў, што ўдзельнічае ў перамовах рэжыму і апазіцыі. У Менску праходзіць першы форум блогераў «Блогбай». Лукашэнкі ў тыктоку будзе яшчэ больш. У Беларусі зробяць айчынны мабільны тэлефон з уласным праграмным забеспячэннем. Пра гэта Лукашенко заявіў на сустрэчы са студэнтамі ў Беларускім дзяржаўным універсітэце інфарматыкі і радыёэлектронікі. Да размову з дыктатарам запрасілі найлепшых навучэнцаў тэхнічных ВНУ беларускай сталіцы. Лукашенко ў сваім стылі прапанаваў нібыта шчыра правесці дыялог у межах так званага адкрытага мікрафона. Як заўжды, з ягоных вуснаў гучалі пагрозы калектыўнаму захаду, палохаў ён аўдыторыю і тым, што грамадзяне Беларусі могуць рэзка стаць, цытата, працоўнай сілай транснацыянальнага бізнесу. Прыгадаў Лукашенко і чарговы палёт беларусаў у космас. Я ведь понимаю, что такое в космос, это же подготовка, это большие деньги. Ну, готовимся и прочее. Я так скромно в очередной раз я говорю: слушай, Володя, а денег у меня нет. Да я знаю, мы подготовим за свой счет. Ну, как человек отнесся по-братски, как старший брат. Таксама Лукашенко заявіў, што не звяртае ніякай увагі на пазіцыі беларускіх універсітэтаў у міжнароднай рэйтынгавай сістэме, бо гэта, на ягоную думку, усё палітызавана. Напярэдадні перадвыбарчай кампаніі дыктатар зноў згадаў, што сярод беларускіх чыноўнікаў няма такой асобы, якая б валодала ўсімі якасцямі, уласцівымі ідэальнаму прэзідэнту. З намі на сувязі бізнесоўца і аўтар праграмы «Атмасфера» на Белсаце Александр Пнурович. Спадар Александр, вітаю вас. Добрый вечер. З чаго раптам увогуле Лукашенко загаварыў пра стварэнне айчыннага мабільнага тэлефону? Ну, гэта няма ніякага сакрэту. Ён праназіраў, што можа адбыцца, калі ў цябе тэхніка цалкам з замежжа, з тымі, што адбылося з баевікамі Хезбалла, і раптам адчуў сябе ў вялікай небяспецы, у тым ліку, калі ён знаходзіцца побач з мабільнікам, ці тэлевізарам, ці, не ведаю, пылесосам, ці чымсьці іншым. І таму з'явілася такая велізарная геніяльная думка аб тым, што Беларусі патрэбен айчынны мабільны тэлефон. Як лічыце, як хутка яго можна будзе зрабіць, колькі часу на гэта спатрэбіцца? Ну, калі яго рабіць па метадзе беларускага ноутбука, то выключна толькі часу, сколькі патрэбна, каб зрабіць з пластыка гэтую самую коробачку для гэтага мабільнага тэлефона. Напэўна, тыдзень, можа быць, месяц. Калі мы ўсё ж такі ставім пытанне аб сапраўды беларускай айчыннай разработкі, то адвет такі: ніколі. Ніколі, таму што зараз за гэты рынок змагаюцца гіганты, у якіх выручка вымяраецца ў дзесятках мільярдаў долараў, і затраты на распрацоўку – гэта мільярды долараў. Я нагадаю нашым гледачам, што цалкам затраты на беларускую навуку, выдаткі – гэта 400 мільёнаў долараў за год. Таму у беларускай дзяржавы няма грошай, няма такіх магчымасцей, каб зрабіць сапраўды айчынны тэлефон. Ён з'явіцца адразу пасля беларускага электрамабіля, які робіць ужо 7 гадоў, ці пасля беларускага цалкам велосипеда, які Наталья Качанова робіць уже 2 гады. Вось калі у нас будуць беларускі электрамабіль, беларускі велосипед, магчыма, потым мы перайдзем да беларускага мабільніка. Тут, спадар Александр, яшчэ пытанне хіба сэнсаў, таму што, напрыклад, калі рабіць прыладу такую праграмаванне, то як можна сабе выявіць умоўна там Лукашенко фонд ці там Белафон, так, будзе выкарыстоўваць маркетплей там, бо Беларусь пад санкцыямі, і тут пытанне, як уласна гэты тэлефон будзе працаваць. Ну, мы ўжо маем прыклад кампанію Huawei, якая апынулася пад санкцыямі США, і так, гэта паўплывала на яе бізнес, паўплывала на цану гэтай кампаніі цалкам, паўплывала на яе прысутнасць на розных рынках. Таму і ў нашым выглядзе гэта самы Лукафон будзе вельмі абмежаваны з боку магчымасці, але калі прычапіцца да нейкага кітайскага вялікага рынку, ісці разам з ім такім паравозікам, і вось тут мы таксама нешта робім, то магчыма, штосьці і атрымалася б, калі б мы дажылі да таго самага моманту, калі мы атрымалі той самы, напрыклад, беларускі велосипед, па-першае.
Разом з тым сёння Александр Лукашенко прадэманстраваў свой мабільны тэлефон, заявіў, што ён, калі размаўляе па ім, то ўсе размовы гэтыя закадаваныя, што праслухаць яго немагчыма. Умоўна, спадар Александра, як лічыце, ці магчыма ўвогуле нейкім чынам праслухаць кіраўніка дзяржавы вось у такіх выпадках? Я ўпэўнены, што кіраўнікоў дзяржавы праслухваюць. Мы бачым, як гэта адбывалася ў краінах захаду. І я ўпэўнены, што беларускі ўзровень бяспекі не такі, які можа гарантаваць для Лукашэнкі вось гэтую самую 100% сакрэтнасць у перамовах. Таму гэта зноў яго велізарная ілюзія, што нехта можа яму нешта гарантаваць. Свет адчынены, свет глобальны, таму я ўсё ж таки, не з'яўляючыся экспертам гэтай галіне, але ўсё ж таки лічу, што гэта яго фантазіі аб узроўні асабістай бяспекі. Сёння таксама Александр Лукашенко заявіў, што ў Беларусі варта стварыць перашкодаўстойлівую ракету. Што вы пра гэта думаеце? Ну, хацелася б, каб ён распавёў больш падрабязна, што ён мае на ўвазе. Я лічу, што гэта ён у перамовах з Пуцінам шукае, што яны могуць рабіць яшчэ для вайны. А я нагадаю нашым гледачам, што частка беларускай прамысловасці менавіта зараз працуе на то, каб расійцам было неяк зручней забіваць украінцаў. І таму вось патрэба у такой ракете у першую чаргу з боку Расіі, недахоп гэтых самых ракет і параждае такую, ведаеце, бізнес-схему ў галаве у Лукашэнкі. Калі б у мяне была такая ракета, то мы ее задорага прадалі бы зараз Пуціну. Але гэта ўсё такія ж фантазіі, як і наконт мабільніка, і наконт электрамабіля і ўсіх астатніх таких тэхналагічных фантазій Лукашэнкі. І не болей за тое, я бы раіў не звяртаць увагу. Нават калі гаворка ідзе пра наладжванне вытворчасці ўласных дронаў, бо, напрыклад, яшчэ напярэдадні новы гендырэктар МТЗ паабяцаў запусціць у выраб беспілотны трактар. Наколькі гэта рэальна вось такога кшталту тэхналогіі? Бо, напрыклад, я не так даўно ў праграме Белсат Зум размаўляў менавіта з авіяцыйным экспертам, і ён казаў, што у гэтым плане для вырабкі дронаў Беларусь можа, в прынцыпе, займацца. Адзінае, што, канешне, самыя унутраныя запчасткі трэба будзе наладжваць, вось, каб серыйная вытворчасць была, нейкую супрацу з Кітаем альбо з іншымі краінамі. Для таго, каб адказаць на гэтае пытанне, мы павінны паглядзець на тое, што зараз сябе уяўляюць, напрыклад, беларускія тэлевізары, ці беларускія аўтобусы, ці нейкія іншыя тэхналагічныя, назовем гэта так, машыны ці прылады, якія зараз вырабляюцца ў Беларусі. У беларускім тэлевізары няма нічога, амаль нічога беларускага. Гэта цалкам кітайскія кампаненты, якія даязджаюць за Беларусі, і ў Беларусі ідзе зборка, вось гэты самы пластикавы корпус, напэўна, робіцца ў Беларусі, і не больш за тое. І па гэтаму прынцыпу мы можам зрабіць дроны з кітайскіх гэтых самых унутранасцяў, надрукаваўшы гэтыя корпусы пластикавыя, але колькі ў гэтым будзе менавіта беларускага. Я нагадаю нашым гледачам, што беларускі аўтамабіль Джылі, які мы вырабляем ужо амаль 7 гадоў, усё яшчэ з'яўляецца кітайскім аўтамабілем. Там беларускага міні за 30%. І таму, калі ісці па гэтаму прынцыпу, мы можам нешта зрабіць разам з кітайцамі, мы можам прыляпіць гэтую налепку, зробленую ў Беларусі, але беларускага там не будзе амаль нічога. Навошта ўвогуле Александру Лукашэнку так важна падкрэсліваць інавацыйнасць Беларусі? Ці гэта ўплыў санкцыяў, ці проста нейкая бравура, ці жаданне проста паказаць, што мы наперадзе ўсёй планеты? Як лічыце? Гэта размова Лукашенка з насельніцтвам Беларусі, з тымі беларусамі, якія зараз знаходзяцца ўнутры краіны. І больш таго, толькі з яе часткай, з часткай неадукаваных беларусаў, якія могуць паглядзець беларускае тэлебачанне, паглядзець на беларускія сайты, на кшталту Белты ці чагосьці іншага, беларускія тэлеграм-каналы, і паверыць у гэта, якія не маюць магчымасці параўноўваць тэхналагічныя дасягненні іншых краін з Беларусі. Гэта прапаганда выключна на гэтую частку насельніцтва і нічога болей. Але у нас ўжо пачалася, мне
мне падаецца, што ўжо пачалася перадвыбарчая кампанія 25 года, і таму гэта такія выбухі, вось гэта ілюзія аб тым, што Беларусь тэхналагічная краіна, якая захавала некую вытворчасць, яны ідуць побач з ілюзіямі, што Лукашенко, напрыклад, за мир, или што страны Балты страчваюць насельніцтва, а ў Беларусі з гэтым паказнікам все нормально. Ёсць такі набор гэтых ілюзій, і гэта толькі адна з іх, і гэта нагода для прапаганды, але я падкрэслю, на прапаганды на тую частку насельніцтва, якая мае давер да дзяржаўных СМІ. Гаспадар Александр, дзякуй вялікі за гэтую ацэнку і, канешне ж, за нашу размову. Дзякуй вам і да пабачэння. У Барановичах на 36-м годзе жыцця раптоўна памёр прапаршчык міліцыі Сергей Тыранда. Паводле выдання «На стражы» мужчына адпрацаваў 15 гадоў міліцыянтам. У прапаршчыка было 3 дзяцей. Пра іншыя падзеі ў нашым аглядзе. Прынамсі 3 чалавекі загінулі і 14 параненыя ў выніку расійскага начнога нападу дронамі на горад Ізмаіл Адэскай вобласці. Пра гэта паведамілі ў офісе генпракурора ўкраіны. Сярод пацярпелых 3 дзяцей. Пашкоджаныя прыватныя і шматпавярховыя дамы, гаспадарчыя пабудовы і аўтамабілі. Агулам, паводле ЗСУ, уначы над Украінай было збіта 24 беспілотнікі. Владимир Зеленскі ў Белым доме сустрэўся з Джо Байденам. Паводле прэзідэнта ЗША, для поспеху Украіны неабходныя 2 элементы – працяг ваеннай дапамогі захадам і міжнароднае падтрыманне доўгатэрміновай бяспекі. Пасля перамоваў з Байденам прэзідэнт Украіны сустрэўся з віцэ-прэзідэнтам ЗША Камалай Гэрэс, якая запэўніла яго ў непахіснай падтрымцы. Таксама Зеленскі меў перамовы і з кандыдатам на прэзідэнта Дональдам Трампам. Прымаю прэмію не за сябе, а за ўсіх тых, хто працягвае змаганне за Беларусь. Так пракаментавала сваю прэмію Лэнтаса ў галіне правоў чалавека Святлана Ціхановская, якую яна атрымала ў Вашынгтоне. Штогадова гэты ганаровы знак уручаецца за актыўную барацьбу за правы чалавека. Сёлета ён дастаўся лідарцы Беларусі і жонцы расійскага апазіцыйнага палітыка Уладзіміра Карамурзы Яўгеніі за мужнасць і рашучасць у змаганні супраць дыктатуры на постсавецкай прасторы. У Беларусі закрываюцца прыватныя дамы састарэлых. З 1 кастрычніка для іх працы патрэбная адпаведная ліцэнзія. Аднак пакуль дазволу ад дзяржавы ніводнаму такому спецыяльнаму інтэрнату атрымаць не ўдалося. Пачынаючы з 2022 года з 35 прыватных пансіянатаў для пажылых людзей і людзей з інваліднасцю было закрыта 11. Некаторыя закрыліся на рашэнне суда, іншыя спынілі дзейнасць самастойна. Паводле мінскай праўды, гэта адбылося нібыта на фоне пастаянных скаргаў ад сваякоў, чые родныя былі пастаяльцамі прыватных пансіянатаў. Роману Пратасевічу прапанавалі быць пасярэднікам паміж рэжымам Лукашэнкі і апазіцыяй, былому галоўнаму рэдактару каналу «Нехта», а цяпер электразваршчыку 3-го разраду роль медыятара прапанаваў міністр інфармацыі Марат Маркаў. Такая ідэя прагучала ў праграме агульнанацыянальнага тэлебачання «Марков. Ничего личного», куды Пратасевіча запрасілі ўжо 3-й раз. Роман Пратасевіч паведаміў, што цяпер ён аднаўляе кантакты з так званымі, цытата, «беглымі». Тым часам сёння ў Менску стартаваў першы форум блогераў Беларусі «Блогбай», нам ёсць што сказаць. Яго адкрываў той самы міністр Маркаў, які заявіў, што гэта першы досвед, і такое мерапрыемства проста неабходнае краіне. Адна з галоўных мэтаў форуму – это наладжванне зносінаў блогераў з дзяржавай. З гэтай нагоды старшыня БТ Іван Эйсман нават прапанаваў блогерам эфірны час. З намі на сувязі Павел Свердлоў, галоўны рэдактар Еўрарадыё. Павел, вітаю. Прывітанне. Апошнім часам бачым вельмі высокую актыўнасць спадара Васкрасенскага і Пратасевіча. Вось апошні ляціць у Дубаі, вось ён у эфіры за заронкам, вось яго запрашаюць на радыё, вось ён ужо 3-й раз ідзе да Маркава ў эфір на ОНТ. Што адбываецца? Ну, я не спецыяліст па Пратасевічы, але відавочна, што ідзе нейкая раскрутка, прям медыйны тур па ўсіх пляцоўках дасяжных, магчымых. Ідзе нейкая продажа гэтага чалавека, персонажа нам, да, всёй аўдыторыі, да якой можа дацягнуцца рэжым, у нейкай якасці. Якая гэта якасць? Ну, вось з інтэрв'ю Маркава стала ясна, што нейкі перамоўшчык, нейкага кшталту, там празвучала слово медыятар, але перамоўшчык з дэмакратычнымі сіламі, з апазіцыяй. Таму што быццам бы Роману Пратасевічу ўсе давяраюць. Як на маю думку, ніхто яму не давярае,
Всім відавочна гэта сітуацыя, у якой ён апынуўся, бесчалавечная абсалютна сітуацыя. З аднаго боку, перспектыва пакарання, з іншага боку, ну, прымус да супрацоўніцтва. Як бы я не ведаю, што б я выбраў у гэтай сітуацыі, апыніся я ў ёй. Вось. Ён выбраў такую стратэгію выжывання, і не нам яго за гэта судзіць, але даверу гэта не дадае. Ну, пагадзіцеся, да? А з іншага боку, давядзецца размаўляць з Романам Пратасевічам, таму што палітвязні сядзяць, трэба рабіць всё, каб палітвязні выходзілі, і калі окей, калі Лукашенко, калі рэжым гэтае пытанне давярае Роману Пратасевічу, давярае пагаварыць з апазіцыяй з гэтай нагоды, ну, то давядзецца размаўляць. Круціць носам тут не выпадае. Калі шчыра, у прынцыпе, нават асоба даволі, ну, параўнальна прыемная. Магло быць горш. Маглі адправіць Азаронка размаўляць з апазіцыяй, з дэмсіламі пра палітвязняў, і гэта было б, ну, нашмат больш агідна, нашмат менш прыемна, але, паўтаруся, размаўляць бы давялося. То бок ёсць упэўненасць у тым, што ўсё ж такі з Романам Пратасевічам дэмакратычныя сілы будуць размаўляць. Калі да размовы дойдзе, я ўпэўнены, што яны будуць размаўляць з Романам Пратасевічам. А я думаю, што да размовы дойдзе, таму што падчас наведвання Абдуір Лукашенко сказаў, што ён працягне мілаваць палітвязняў, да, ну, выпускаць людзей, быццам бы гэта вось такая вось яго функцыя як кіраўніка краіны. Трэба разумець, што спачатку функцыя была ў тым, каб пасадзіць людзей, цяпер функцыя ў тым, каб вызваліць людзей. У гэтым плане все лагічна, але не вельмі, ізноў жа, гуманна і чалавечна. Вось, але калі гэты працэс будзе ісці, то, безумоўна, будзе яго абмеркаванне, і вось тут выходзіць на сцэну Роман Пратасевіч. Калі шчыра, я не зусім разумею, хто будзе перамоўцам з боку дэмакратычных сілаў. Вось гэта для мяне, хутчэй, большае пытанне. Калі шчыра, я не разумею, наколькі ў гэтых перамоўцаў будзе все ж таки магчымасць уплываць на тое, хто выходзіць, колькі выходзіць, з якімі артыкулатам і гэтак далей. Ці ўсё ж таки гэтая размова, гэта з боку рэжыма спроба паказаць, што, ну, вось наладжваецца працэс. Вось мы ўжо размаўляем, вось мы ўжо выпускаем палітвязняў. Да? Як бы перагортваецца старонка, паказаць гэта і людзям унутры краіны, і захаду, што, ну, вось сітуацыя нармалізуецца. Безумоўна, гэта Лукашенку патрэбна перад выбарамі 25-го года, і все, што мы назіраем, гэта частка выбарчай кампаніі гэтых яшчэ не абвешчаных выбараў. А вось на твой погляд, тое, што раней гэтымі памілаваннямі займаліся генпракурор Швета, напрыклад, Азаронак і іншыя такія адыёзныя персанажы, гэта папросту не спрацавала, і таму вырашылі зрабіць стаўку вось акурат на Васкрасенскім і на Пратасевіча. Генпракурор і яго камісія займаліся вяртаннямі. Да, гэта так яна і была, вось камісія па вяртанні, умоўна кажучы, так па-простаму называлась. Тое, што іх пачалі прыпісваць да памілаванняў, гэта, ну, нейкі быў таксама сімвалічны жэст, каб нам паказаць, што ўсё ж такі гэтая камісія хаця б нешта робіць. Бо мы добра разумеем, што памілаванне гэта пытанне, якое цалкам знаходзіцца ў руках, у кампетэнцыі Лукашэнкі на дадзены момант. І ніякая камісія, ніякі генпракурор яму не патрэбны для таго, каб падпісаць указ пра памілаванне хоць 30, хоць 300 чалавек. Вось, гэта, безумоўна, не спрацавала, ну, адказваючы на ваше пытанне. Колькі? Я думаю, што нават 100 рэальных заяваў гэтая камісія за 2 гады не атрымала, і тыя паведамленні, якія сёння атрымліваюць беларусы, якія жывуць за мяжой, у іх жа пазначана нават спяшайцеся звярнуцца ў камісію, бо ёсць магчымасць толькі да 31 снежня 2024 года. Ну, гэта, відаць, такі анонс таго, што камісія спыніць сваю працу. 2,5 гады вось было, і, ну, няма аддачы, няма эфектыўнасці. Як бы толькі мы, вось, абмяркоўваючы яе, можам канстатаваць для ўжо нашай аўдыторыі, што на такіх умовах
людзі вяртацца ў Беларусь не гатовыя. Але што прапануе Пратасевіч? Ён фактычна прапануе тое самае пакуль што. Ён анансаваў нейкія змены, але што прагучала ў гэтым інтэрв'ю Маркава, вы, калі пастаялі адзін раз са сцягам там, то вяртайцеся, і можа быць, будзе ўмоўны тэрмін, а можа быць і рэальны. А можа быць, у вас яшчэ што-небудзь знойдуць у тэлефоне. А можа быць, яшчэ нейкі там данат знойдзецца у вас за спінай. І тады гэта ўжо дакладна рэальны тэрмін, і не там 3 гады, а 5 гадоў. Ну, як мне падаецца, што пакуль што нічога не змянілася. Вось для нас, для людзей, якія з'ехалі і хацелі б вярнуцца. Нічога прынцыпова ў гэтых умовах не змянілася, то бок улады, да, яны прызначылі Пратасевіча, ну, прызначыць, да, вось пра гэта абвешчана, але так неафіцыйна яшчэ, але рэальных крокаў ніякіх не зроблена. Яшчэ да адной падзеі хацеў бы звярнуцца. У Менску стартаваў форум блогераў, і што цікава, там побач з прапагандыстамі, Эйсмантам, Гігінам, побач сядзеў спадар Губазікавіц Гайко, той самы Гайко, які ўкараніўся ў чорную кнігу Беларусі. Навошта ён там, ці гэта не выпадкова? Гэта, безумоўна, не выпадкова, і складана меркаваць, навошта ён там. Магчыма, гэта ўзнагарода пэўная, да, ты заслужыў сваёй працай публічнасць. Гэта ўжо выхад на іншыя пляцоўкі, на іншую ўвагу і гэтак далей. А магчыма, вось яшчэ ёсць у мяне такая думка, што ну вось Пратасевіча прадстаўляюць нам як чалавека, якому апазіцыя давярае, ну таму што ён быў там, да, ўжо ён знаёмы з гэтымі людзьмі, ён размаўляў з імі, ўзаемадзейнічаў і гэтак далей. Ну, Артур Гайко таксама ў пэўным сэнсе быў там. Да? Ён працаваў з камандай чорнай кнігі Беларусі, няхай сабе і са сваімі шпіёнскімі матывамі, але ну, вось быў там. Магчыма, улады думаюць, што пераможчык можа быць не адзін. Вось, і вось гэты выхад у медыйную прастору Артура Гайко, ён таксама з'яўляецца падрыхтоўкай да яго удзелу у нейкіх вось гэтых працэсах. Ну, вось такая версія ёсць. Наколькі яна мае дачыненне да рэчаіснасці, пакажа бліжэйшы час. Але, магчыма, гэта проста вось такая шпілька. Да? Яны ж ведаюць, што мы гэта заўважым, і мы гэта ўжо заўважылі, і мы гэта ўжо каментуем. Проста яны нагадваюць нам, як пра гэты факап, да? Пра тое, як дэмакратычныя сілы, вось каманда чорнай кнігі апраставалосілася тады і падставілася. Калі яшчэ казаць увогуле пра гэтую імпрэзу у Менску, ведаем, што блогеры ў 2020 годзе былі ворагамі для Александра Лукашэнкі. Цяпер прапаганда наважылася іх перакінуць на свой бок. Ці удасца ўсіх выкарыстаць у сваіх мэтах, нават тых блогераў, якія, ну, умоўна асвятляюць там касметыку там, ці нейкую галіну, не звязаную з палітыкай? Ну, мяркуючы па ўсім, новы міністр інфармацыі Марат Маркаў, ён рэальна атрымаў заданне встряхнуць гэтую всю сферу, і ён встряхвае, як бы, што можа. І вось да іх прыйшло разуменне, што без блогераў ну, не дацягнешся да аўдыторыі, да маладой аўдыторыі не дацягнешся. Яны ствараюць там канал за каналам, першы інфармацыйны, там сайт нейкі з'явіўся, таксама пра спутнік яны мараць яшчэ нешта там адкрыць, да? Вось, але яны пачалі працаваць і вось з гэтымі больш сучаснымі людзьмі, якія могуць абгарнуць іх месседжы. Так падаецца, я думаю, у Палацы Незалежнасці яны могуць абгарнуць гэтыя штучныя прапагандысцкія месседжы у нейкую прывабную форму, прывабную абгортку, каб іх аўдыторыя з'ела і ўспрыняла. Пытанне пра тое, ці спрацуе гэта, не, я думаю, што гэта не спрацуе, таму што, ну, як ты не абгортвай нешта абсалютна штучнае, абсалютна чужое для чалавека, як ты не абгортвай тое, супраць чаго людзі паўсталі ў 2020 годзе, ім гэта больш не спадабаецца. Таму будзе нейкая бачнасць дзейнасці, будзе нейкая актыўнасць, марафон еднасці перадвыбарны, здымкі, селфі,
відэа ў тиктоке і гэтак далей. Але ці прымусіць гэта ўсё беларусаў, грамадзянаў Беларусі больш любіць Лукашэнку, больш любіць сістэму, якую ён выбудаваў, і падтрымліваць яго, я ўпэўнены, што не. Дзякуй вялікі за гэтую размову. Дзякуй, да пабачэння. Намеснік старшыні беларускай асацыяцыі журналістаў Барыс Гарэцкі пракаментаваў нашаму каналу свой пункт гледжання, навошта дзяржаве менавіта цяпер спатрэбілася ўмешвацца ў сферу айчыннага блогінгу. Насамрэч, форум блогераў уже Мінінфарам праводзіў, і гэта не новая ідэя. Улады ўвесь час хочуць камунікаваць і нейкім чынам выкарыстоўваць у сваіх мэтах не толькі медыа, не толькі свае дзяржаўныя прапагандысцкія рэсурсы, але і блогераў. І гэта абсалютна зразумела, бо цяпер відавочна перад уладамі стаіць задача перед прапагандысцкай машынай перагарнуць старонку. Той наратыў, который просто гучыць з усіх каналаў, з усіх сродкаў камунікацыі. Улада вельмі хоча апанаваць грамадскую думку і нейкім чынам паставіць кропку ў падзеях 2020 года. Безумоўна, гэта звязана з прэзідэнцкімі выбарамі, безумоўна, гэта все падрыхтоўка да 2025 года. Я бы сказаў, што в прынцыпе гэта апраўдана з пункту гледжання дыктатараў, увогуле такіх рэжымаў, як у Беларусі, бо блогеры – гэта тыя людзі, якія цяпер у Беларусі маюць значна большы доступ, значна большы ўплыў на аўдыторыю, чым многія прапагандысцкія газеты, сайты і нават некаторыя тэлеканалы. Хутчэй за ўсё, забегаючы наперад, хутчэй за ўсё, улады будуць максімальна пераманіваць на свой бок лідараў грамадскай думкі. І, в прынцыпе, за лідараў грамадскай думкі сёння змагаецца весь свет. У Амерыцы на выбарах, безумоўна, цяпер ідзе змаганне за тое, хто падтрымае адну кандыдатку, а хто з публічных асобаў, актораў, блогераў, выступоўцаў падтрымае Трампа. Прыкладна тое ж і ў Лукашэнкі. Катастрафічныя вятры, паводкі, затопленыя вуліцы, закрытыя аэрапорты. Прынамсі, адзін чалавек загінуў. На ўзбярэжжы амерыканскага штату Флорыда абрынуўся адзін з найбуйнейшых ураганаў мексіканскай затоцы за апошняе стагоддзе – Гелен. Хуткасць ветру месцамі дасягае 200 км на гадзіну. Наступствы стыхіі без каментара. На гэтым завяршаем нашу працу. Дзякую за ўвагу, зычу спадарству прыемнага вечара і добрых выходных.